Гэта кадры, знятыя відэарэгістратарам, устаноўленым у патрульнай машыне. Інспектарам паведамілі, на запраўцы п'яны вадзіцель залівае паліва ў бензабак і ледзь садзіцца за руль. Чё вы? Хорошо, добро. За ним бушыкі, да? Яго спыняюць, бачна, мужчына робіць некалькі крокаў і страчвае каардынацыю. Потым ён доўга шукае дакументы, аднак так іх і не знаходзіць. На вадзіцеля складаюць пратаколы. Як пазней паказала экспертыза, у затрыманага было 2,8 прамілі алкаголю.